Вітаем, гэта дыктатары на палатно. Падкаст, у якім мы акунаемся ў жыцці і спадчыну сусветна вядомых дыктатараў. У кожным эпізодзе мы будзем даследаваць гісторыі тых, хто прыйшоў да ўлады, кіраваў жалезнай рукой і моцна паўплываў не толькі на сваю краіну, але і на ўвесь свет. У гэтым эпізодзе мы даследуем супярэчлівую постаць Аўгуста Піначэта, ваенная дыктатура якога змяніла палітычны ландшафт Чылі, пакінула пасля сябе не толькі эканамічныя змены, але і маштабныя парушэнні правоў чалавека. Аўгуста Піначэт прыйшоў да ўлады пасля гвалтоўнага перавароту ў 1973 годзе, зрынуўшы прэзідэнта Сальвадора Альенде. 17-гадовае праўленне Піначэта было жорсткім падаўленнем іншадумства і буйнымі эканамічнымі рэформамі. Аўгуста Піначэт нарадзіўся ў 1915 годзе ў Чылі. Яго сям'я была сярэдняга класа. Бацька быў мытнікам, а маці паходзіла з сям'і баскскіх эмігрантаў. Сям'я была шматдзетнай, усяго іх было 6 дзяцей. Піначэт вучыўся ў розных школах Вальпараіса, дзе ён нарадзіўся. Ён шмат цікавіўся гісторыяй і ваеннай справай. З дзяцінства ён хацеў стаць вайскоўцам. Пасля школы ён паступіў у вайсковую акадэмію ў Сантьяга. У акадэміі ён правучыўся 4 гады, скончыў яе ў званні малодшага лейтэнанта. Ён пачаў сваю ваенную кар'еру ў чылійскай арміі ў 1935 годзе, дзе паступова падымаўся па службовай лесвіцы. Піначэт служыў у розных ваенных частках краіны. Яго адзначалі за дысцыплінаванасць і лідарскія здольнасці. У 1948 годзе ён атрымаў дадатковую адукацыю ў вайсковай акадэміі, а пасля навучання застаўся працаваць там выкладчыкам. У 1968 годзе яго прызначылі камандзірам вайсковай акадэміі. Так, крок за крокам ён атрымліваў усё вышэйшае званне і прызнанне ў арміі дзяржавы. А ў 1970 годзе ён стане генералам. У 1970 годзе Сальвадор Альенде стаў прэзідэнтам Чылі. Ён стаў першым у свеце марксістам, каго абралі на гэты пост у дэмакратычных выбарах. Яго палітыка нацыяналізацыі і сацыяльных рэформаў выклікала значную апазіцыю з боку чылійскай эліты, арміі і, вядома, ЗША. На той час амерыканцы фінансавалі частку апазіцыйных сіл у Чылі. Многія ўнутры краіны баяліся, што ўрад пойдзе тым жа шляхам, што і Куба. Пад кіраўніцтвам Альенде ў Чылі пачаліся эканамічныя цяжкасці, палітычная нестабільнасць, дэфіцыт тавару, інфляцыя, зніжэнне вытворчасці. На гэтым фоне група вайскоўцаў пачала рыхтаваць ваенны пераварот. Існуе шмат сведчанняў, як Аўгуста Піначэт уключыўся ў падрыхтоўку перавароту, аднак хутчэй за ўсё ён прыняў рашэнне аб удзеле за кароткі час да пачатку. Сальвадор Альенде працягвалі падтрымліваць невялікія вайсковыя часткі, у тым ліку генерал Карлас Прац. Ён стане адным з самых вялікіх апанентаў рэжыму Піначэта. Карлас Прац быў міністрам унутраных спраў пры прэзідэнце Альенде. Ён да самага канца падтрымліваў дзейны ўрад, бо лічыў яго легітымным, а яго рэформы неабходнымі для краіны. Прац быў адным з тых, хто выступаў за дэмакратычныя змяненні і супраць прымянення гвалту. Ён дапамог скончыць мяцеж нешматлікіх чылійскіх вайскоўцаў неўзабаве да пачатку сур'ёзнага перавароту. За некалькі тыдняў да перавароту Прац падаў у адстаўку, яго замяніў генерал Піначэт. Піначэту Альенде давяраў і лічыў лаяльным, але пасля перавароту Прац з'ехаў з сям'ёй у Аргенціну. Адтуль ён працягваў крытыкаваць рэжым Піначэта і публічна выступаў супраць ваеннай дыктатуры. 11 верасня 1973 года вайскоўцы пад кіраўніцтвам Аўгуста Піначэта захапілі ўладу ў выніку ўзброенага перавароту. Вайскоўцы захапілі ключавыя аб'екты ў сталіцы Сантьяга, а прэзідэнцкі палац Ла-Манеда акружылі і пачалі абстрэльваць з танкаў і з дапамогай авіяцыі. А што адбылося з прэзідэнтам Альенде? Яму прапанавалі ўцячы з краіны, амерыканцы прапаноўвалі схавацца ў ЗША. Сальвадор Альенде адмовіўся. Ён заставаўся ў палацы да апошняга. У сваёй апошняй прамове да нацыі ён заклікаў чылійцу супраціўляцца і не здавацца. «Я веру ў Чылі і ў лёс нашай краіны. Іншыя чылійцы перажавуць гэты змрочны і горкі час, калі да ўлады і рвецца здрадніцтва». Падчас штурму прэзідэнцкага палацу прэзідэнт Альенде загінуў. Афіцыйная версія сцвярджае, што ён скончыў жыццё самагубствам. Пасля перавароту Піначэт стаў кіраўніком ваеннай хунты і ўзяў на сябе абавязкі кіраўніка дзяржавы. Ён змог кансалідаваць уладу, ліквідаваў палітычныя партыі, распусціў парламент і ўвёў ваеннае становішча. Рэжым Аўгуста Піначэта быў адзначаны масавымі рэпрэсіямі супраць яго апанентаў. Тысячы людзей арыштоўвалі, катавалі, забівалі, а яшчэ тысячы знікалі без звестак. Галоўнымі мішэнямі для рэжыму сталі апазіцыйныя актывісты, інтэлектуалы і левыя палітыкі.
Адразу пасля перавароту быў сфарміраваны караван смерці. Яго так назавуць пазней, але па сутнасці гэта быў орган па выкананню забойстваў. Яго арганізуюць шэрагу вайскоўцаў чылійскай арміі па распараджэнні Піначэта, а яго кіраўніком стане Серхіа Арельяна. Атрад каравана смерці будзе падарожнічаць па Чылі на верталёце па розных гарадах і турмах, дзе знаходзіліся апаненты новага рэжыму Піначэта. Там яны праводзілі хуткія бязлітасныя суды над затрыманымі, а потым расстрэльвалі іх. Зняволеных часта катавалі перад забойствам, а вось іх целы знікалі, каб не заставалася слядоў злачынстваў чылійскіх салдат. Лічыцца, што ад каравана смерці пацярпелі да 97 чалавек. Вядома, колькасць забітых не суадносіцца з тымі ахвярамі, якія пакідалі Гітлер у Германіі ці Іді Амін ва Угандзе, аднак караваны смерці служылі як моцны запалохваючы эфект. Яны дапамаглі умацаваць уладу Піначэта. Многія людзі проста баяліся ўдзельнічаць у апазіцыйных рухах ці выказваць незадаволенасць. Пасля перавароту адным з сімвалам рэпрэсій і жорсткасці чылійскай хунты стаў нацыянальны стадыён у Сантьяга. Спартыўны аб'ект ператварылі ў концлагер для палітычных зняволеных. У першыя тыдні перавароту тысячы людзей, якіх падазравалі ў падтрымцы прэзідэнта Альенде і левых сіл, звезлі на стадыён. Людзі спалі на трыбунах ці проста на зямлі. У зняволеных не хапала ежы, вады і меддапамогі. Там жа на стадыёне зняволеных катавалі, прымушалі прызнавацца ў нелаяльнасці да новага рэжыма. Бадай самым вядомым выпадкам катавання і забойства стаў чылійскі спявак і актывіст Віктар Харый. Яго жорстка збілі вайскоўцы, зламалі пальцы, каб ён не мог граць на гітары, і там жа на стадыёне яго расстралялі. Хунта, таму што сам Аўгуста Піначэт быў генералам, абапіралася на вайскоўцаў. Але не толькі на іх. Для кантролю над грамадствам была створаная тайная паліцыя, якая скарочана называлася Дзіна. Яе кіраўніком стаў Мануэль Кантрэрас, адзін з бліжэйшых саюзнікаў Піначэта, які быў нават яго студэнтам у вайсковай акадэміі. Дзіна змагалася з так званымі ворагамі не толькі ў Чылі, але і па-за межамі краіны. Напрыклад, менавіта яе супрацоўнікі арганізавалі забойства апанента Піначэта Карласа Пратца і яго жонкі ў Аргенціне. У 1977 годзе пад ціскам міжнароднай супольнасці арганізацыю распусцілі. На яе базе была створаная іншая структура, якая таксама працягвала выкарыстоўваць тыя ж метады, што і Дзіна. Дзеянні чылійскай хунты выклікалі асуджэнне па ўсім свеце. Пераслед левых выклікаў незадавальнення сацыялістычнага блоку. Аднак цікава, што асуджэнне і незадавальненне хутка скончыліся. Пачаўся фінансавы крызіс. Інакш на рэжым Піначэта паглядзелі пасля правядзення шырокіх эканамічных рэформаў. Пасля Альенде чылійская эканоміка была ў крызісе. Піначэт імкнуўся працягнуць замежныя інвестыцыі, якія маглі стымуляваць эканамічны рост, а таксама зніжаў дзяржаўны ўдзел эканоміцы. З часам у Чылі правялі шырокамаштабную прыватызацыю дзяржаўных прадпрыемстваў і маёмасці. Сотні кампаній і банкаў перасталі быць на кантролі дзяржавы. Для прадпрымальнікаў знізілі падаткі і адмянілі многія правілы, якія рэгулявалі рынак працы. У другой палове 70-х эканамічная палітыка правяла да росту. Чылійская эканоміка стала самай дынамічнай у Лацінскай Амерыцы, прыцягвала значныя замежныя інвестыцыі. Рэформы Піначэта дапамаглі стабілізаваць інфляцыю, якая была адной з галоўных праблем у перыяд кіравання прэзідэнта Альенде. Нягледзячы на эканамічны рост, рэформы прывялі да павелічэння сацыяльнай няроўнасці, багатыя сталі яшчэ багацейшымі і павялічылася беспрацоўе. У 1982 годзе здарыўся фінансавы крызіс, і Чылі ён не абышоў бокам. Урад Піначэта быў вымушаны ўмяшацца. Частку банкаў нацыяналізавалі, увялі жорсткія меры эканамічнага рэгулявання. Група чылійскіх эканамістаў, якіх называлі чыкагскімі хлопчыкамі, іх так называлі, бо яны вучыліся ва ўніверсітэце Чыкага, адыгралі важную ролю ў правядзенні рэформаў у Чылі. Менавіта яны распрацавалі і правялі эканамічныя рэформы, аднак яны былі праведзеныя без уліку сацыяльных наступстваў, і гэта ў выніку правяло да пагаршэння ўмоў жыцця многіх чылійцаў. У 1980 годзе Піначэт правёў рэферэндум, у выніку якога была прынятая новая канстытуцыя. Яна замацавала ўладу і Піначэта, і ваеннай хунты. Цяпер Піначэт станавіўся прэзідэнтам, і гэта не ўсіх задавальняла, але ён усё роўна заставаўся лідарам. Аднак разам з гэтым канстытуцыя прадугледжвала, што ў 1988 годзе будзе праведзены плебісцыт, каб вырашыць пытанне пра працяг тэрміну знаходжання ва ўладзе Піначэта. У 1988 годзе плебісцыт усё-такі правялі. На здзіўленне Піначэт прайграў і не працягнуў кіраваць Чылі наступныя 8 гадоў. Ён атрымаў толькі 44% галасоў за і 56% супраць. Гэтае галасаванне стало пачаткам канца яго дыктатуры.
Пінашэт перадаў уладу абранаму прэзідэнту Патрысія Эльвіну. Пінашэт не знік з палітыкі і з Чылі таксама. Ён заставаўся галоўнакамандуючым чылійскай арміі да 98-го года, а таксама заняў месца пажыццёвага сенатара, што давала яму імунітэт ад крымінальнага пераследу. У 98-м годзе Аўгуста Пінашэт з'ехаў на лекаванне ў Лондан. Там яго арыштавалі па запаце іспанскага суддзі Бальтасара Гарсона. Гарсон абвінавачваў былога дыктатара ў парушэнні правоў чалавека. Акрамя Іспаніі, позвы аб экстрадыцыі Пінашэта падалі і Бельгія, Францыя і Швейцарыя. Справа ў тым, што грамадзяне і гэтых краін былі выкрадзеныя ў Чылі. Англійскія ўлады вырашалі паўгода, ці трэба ім выдаваць Пінашэта па запаце іспанцаў. Пасля доўгіх судовых працэсаў Пінашэта вызвалілі па стане здароўя. Ён вярнуўся ў Чылі ў 2000 годзе. Тым часам у Чылі супраць яго таксама распачалі шматлікія судовыя працэсы. Напрыклад, яго абвінавачвалі ў арганізацыі каравана смерці. Гэты працэс распачаўся ў 2001 годзе. Некаторыя ўдзельнікі каравана смерці, тож генерал Арэльян, былі арыштаваны і асуджаныя. Мануэль Кантрэрас з Дзіна таксама быў асуджаны. Ён правёў канец жыцця ў турме і там жа памёр. Аўгуста Пінашэт памёр у 2006 годзе. Яго не асудзілі за злачынствы, што ён учыніў, калі правіў Чылі. Адносіны да яго смерці ў краіне былі рознымі. Дзяржаўная ўлада адмовілася ўладкоўваць для яго пахавання як для былога лідара Чылі. Замест гэтага яго хавалі як высокапастаўленага вайскоўца. Вядомая цікавая дэталь, што падчас пахавання труна з ім была адчыненая, і да яго цела падышоў і плюнуў унук забітага па яго ж загадзе Карласа Пратца. Для гісторыі Чылі Аўгуста Пінашэт застаецца адной з самых супярэчлівых фігур. Яго рэжым суправаджаўся рэпрэсіямі і парушэннямі правоў чалавека, але разам з гэтым краіна стала іншай, дзякуючы эканамічным рэформам. Улада Пінашэта скончылася ў выніку дэмакратычнага плебісцыту, і хоць ён пазбег пакарання пры жыцці, яго спадчына працягвае выклікаць спрэчкі. Дзякуй, што былі з намі, вы слухалі апошнюю лекцыю ў нашым цыкле «Дыктатары». Наступны сезон чакайце ўжо гэтай зімой.